свету засияла, над Бетлеем зорка ясна, свету засияла, где Христос родился, с девы тело вился, ніби чоловік убогий, у пеленки спалився, ніби чоловік убогий, у пеленки спалився. Пастушки з ягнятком перед тим дитятком упадають на колені для його славлення. Упадають на колені для його славлення. І ми заспіваємо, Христа прославляймо, ди народженого з Деви покорно прошаймо, ди народженого з Деви покорно прошаймо. Просим Тебе, Божа, просимо, як можем, дай нам в небе життя щасно, на землі пригожа. Дай нам в небе життя щасно, на землі пригожа. Добрый вечер, шановні телеглядачі. Ми раді знову зустрітися з вами у телекав'ярні «Вечерній Віцебск». Всім добрий вечір. Як завсёды, Сяржук, рады тебе бачыць. То взаємно. Я думаю, що наші телеглядачі вже здогадалися, з якої нагоди ми сьогодні зібралися, тому що зараз виступав хор Гасана Віцебської парафії Святої Барбари. Учора увесь свет адзначыў... Каталікі ўсяго свету, так. Каталікі ўсяго свет, я хацеў сказаць каталіцкае Раство. Добра. Каталікі ўсяго свету адзначылі Раство Хрыстова, але свята працягваецца, і як яно будзе працягвацца, вось аб гэтым мы пачнем. І што будзе ў наступным годзе? Зараз мы даведаемся пра гэта. Будзем пачынаць. Яшчэ раз добрый вечар, шановныя тэлегледачы, і ў нашай студыі з нагоды Раства Хрыстова. Як заўжды, гэта ўжо стала такой добрай, цёплай традыцыяй. Ксёндз біскуп Олег Буткевіч. Добрый вечар, ксёндз біскуп. Добрый вечар, хвала Христу, вітаю, вельмі сардэчна. Навекі. Ксёндз біскуп, давайте пачнем з таго, што скончылася ваша візітацыя. Мы кожную сустрэчу казалі, так, мінулы год, што была візітацыя. Нарэшце яна скончылася. Якія вынікі, увогуле, якія поспехі адбыліся за вось гэты 2018 год? Яшчэ, канешне, некалькі дзён засталося, мабыць, яшчэ нешта здарыцца такое цікавае і прыемнае, але на сённяшні момант. Сапраўды, вось такой важнай падзеяй было заканчэнне уже третий год протягивалась визитация, знайомление мое с диацезией, с приходами, с парафіяльнымі супольнасцямі. Ну и, конечно ж, для мяне гэта такая сатысфакцыя того, што маю зараз магчымасць угляд убачыць, як выглядае эта сітуацыя, як выглядае праца у парафіяльных супольнасцях, як выглядае становішча касцёла, між іншым таксама матэрыяльнае. І таму зараз ужо ёсць гэты матэрыял, над якім далей можна будзе ўжо больш дакладна працаваць, рабіць нейкія планы на будучае, каб гэты касцёл, гэтая супольнасць хрысціянаў, вернікаў далей магла будаваць Божае валадарства тут, на нашай зямлі, на нашай Віцебшчыне.
Ну а гэта пра поспехі. Візітацыя скончылася, але якія яшчэ намеры на 2019 год? Мы ўжо ведаем пра, напрыклад, касцёл у Бешанковічах, ужо вы казалі, што будзе закладзены, так? Ну, касцёл у Бешанковічах, ён ужо рыхтуецца да пасвячэння. Таксама шмат часу прайшло, і сродкаў, зразумела, на яго пабудову, і вось ужо зараз плануем у наступным годзе ўжо здзейсніць асвячэнне гэтай святыні, чарговай святыні тут на ўсходняй тэрыторыі, на месцы, дзе калісьці ён ужо быў. Ось, не дакладна тым самым, але ў Бешанковічах існаваў касцёл, так як і, зрэшты, у кожным з тых раённых цэнтраў, дзесьці гэтая святыня каталіцкага веравызнання яна існавала. Таму гэта, вядома, вялікая радасць, это знак таго, што касцёл далей жыве, развіваецца, адбудоўваецца. Ну, вядома, не толькі ў тым сэнсе матэрыяльным, але і ў сэнсе духоўным. І побач з тым, як пра гэта ўжо узгадываў, распачынаем у некаторых мясцовасцях таксама будову касцёлаў. Вось гэтыя планы маем таксама і на Віцебск, маем гэтыя планы пабудовы яшчэ адной святыні ў Паставах. На заходняй частцы нашай дыяцэзіі касцёл таксама, дарэчы, Езуса Міласэрнага тытула нашай катэдральнай. А гэта заўсёды, прабачце, аднаўленне, ці гэта таксама новае? Тое, што датычыцца Паставаў, гэта будзе новая святыня. Знак таго, што ўзнікла такая патрэба, бо сапраўды парафія павялічваецца і людзі патрабуюць новага будынку, новай святыні, каб адчуваць сябе больш утульна і таксама ў духоўным сэнсе. Ну і наступны год юбілейны, так, для дыяцэзіі. І ввогуле не толькі дыяцэзіі, там шмат юбілеяў, распавядзіце нам пра гэта, калі ласка. Так, час, як бачым, ляціць вельмі хутка, і ўжо ў наступным годзе это будзе 20 год з моманту ўтварэння Віцебскай дыяцэзіі, якая паўстала, якая калісьці была часткай Мінска-Магілёўскай архідыяцэзіі. І на наступны год таксама прыпадае 10 год з хвіліны асвячэння катэдральнага касцёла. Таксама касцёла аднаго з новых касцёлаў, пабудаваных на тагачасным новым так званым спальным раёне, які сёння выконвае функцыю катэдральнага касцёла. І важнай падзеяй будзе таксама 10годдзе каранацыі абраза Маці Божай Браслаўскай, Маці Божай Валадаркі азёраў. 10 год назад яна была адзначана, каранаваная папскімі коронамі. Ну, Івану не церпіцца задаць пытанне. Не церпіцца задаць пытанне, ну вось 10 год будзе, як гэтая падзея адбылася. Мы ведаем, што вялікае свята кожны год праводзіцца ў Браславе, будзе яшчэ больш вялікае. Нешта рыхтуецца асаблівае, ці ў гэтым не можа быць нічога новага, таму што ўсё ўжо прыдумана, існуе. Напэўна, кожную урачыстасць заўсёды можна нейкім чынам упрыгожыць яшчэ больш. Але перадусім на ўвазе маем, каб святкаванне не толькі знешне, не толькі, скажем так, на гэты адзін дзень, пару дзён датычылася гэтай падзеі, але каб падвесці да гэтага свята, каб на працягу гэтага года дапамагчы людзям больш глыбока ўвайсці ў гэтую таямніцу сваёй веры, глыбей яе пазнаць. І таксама праз набажэнства, праз малітву да Бога, праз заступніцтва Божай Маці паглыбіць сваю веру, сваю сувязь з Богам, праз заступніцтва Багародзіцы. І таму такі намер, каб гэты год стаў больш грунтоўным, больш актыўным у сэнсе душпастырства, у сэнсе духоўнага жыцця. Мы так зразумелі, нешта новае будзе адбывацца. Як, Іван, пра Алімпіяду? Вось у цябе дакладная ёсць інфармацыя такая? Ну, ніякай інфармацыі няма. Ёсць тое, што будзе Алімпіяда, але трэба патлумачыць, што гэта значыць, як яна будзе праводзіцца. І адным з такіх пунктаў, як я ўжо узгадаў, які павінен дапамагчы ў больш глыбокім пазнанні святога пісання. Асаблівым чынам, бо касцёл заўсёды звяртае ўвагу на выхаванне дзяцей і моладзі, менавіта для тых найбольш маладых вернікаў будзе зарганізавана так званая Алімпіяда на тэму святога пісання.
Вось яна будзе ахопліваць тэрытарыяльна ўсю нашу дыяцэзію, будзе распачынацца у парафіях, вось у тых меншых парафіяльных супольнасцях, і пазней кожны новы этап будзе ўжо збіраць пераможцаў гэтых рэгіянальных, скажем так, тураў гэтай алімпіяды, аж нарэшце рэшт вылучым кагосьці найбольш, скажем так, у гэтай справе таго, хто больш папрацаваў, той, хто больш даведаўся вось на тэму Святога Пісання. Ну, вось звычайна алімпіяды, так, вось кажучы пра алімпіяды, удзел у алімпіядах, перамога ў алімпіядзе, яна дазваляе атрымаць нейкія бонусы пры паступленні, напрыклад, у ВНУ. Ці іншыя навучальныя установы, нейкія падарункі, ну, што заўгодна. Тут што можа быць у такой каталіцкай алімпіядзе? Напэўна, з пункту гледжання чыста чалавечага, кожная праца, яна заслугоўвае на ўзнагароду, на адзначэнне. І таму гэта знешнія, скажем так, узнагароды, знакі увагі і ушанавання вось гэтай працы над пазнаннем Святога Пісання, яны будуць прысутныя. Але калі казаць пра бонусы, да, якія дае сабой пазнанне Святога Пісання, то перадусім гэта той бонус, які чалавек мае перад Божым абліччам, да, перад, скажем так, рэчаіснасцю Божага валадарства, і тое, што чалавек спазнае, спасцігне, гэта дапаможа яму стаць бліжэй Бога, паглыбіць сваю веру, і думаю, што гэта будзе перадусім той найважнейшая ўзнагарода за ўдзел у гэтай алімпіядзе. А як дзеці ўспрынялі гэтую навіну такую, што будзе алімпіяда? Яны не сказалі: «О, ды што ж такое? У школах алімпіяды, і ў касцёл прыйшлі, і там алімпіяды зноў». У выхаванні дзяцей у нашым, скажем так, у нашай сітуацыі каталіцкага касцёла мы не маем прымусу. І дзеці, якія прыходзяць на нядзельныя школкі, якія ўдзельнічаюць у катэхезе, чыняць гэта добравольна. Вось таму кожная такая ініцыятыва, яна ўспрымаецца вельмі радасна, дзеці вельмі актыўна ўдзельнічаюць у такіх вось мерапрыемствах, і таму гэта алімпіяда, яна не будзе несці такого характару, ну вось штосьці мусім зараз пад прымусам зрабіць, яна будзе, напэўна, захвочваць, да, больш такого актыўнага удзелу ў духоўным жыцці, і таму будзе ўспрынята з радасцю. А каб паўдзельнічаць, трэба неяк асабліва рыхтавацца, ці гэта могуць зарабіць усе, хто пажадаюць, дзеткі паўдзельнічаць, ці толькі тыя, хто займаецца вось у нядзельных школах? Я думаю, што кожны жадаючы, вядома, што ёсць пэўная структура, каб у гэтым усім быў парадак, трэба звярнуцца проста да мясцовага святара альбо сястры законнай, якая займаецца катэхезай, і я думаю, для кожнага жадаючага будзе такая магчымасць паўдзельнічаць у гэтай алімпіядзе. Ну, ксёндз біскуп, калі мы ўжо загаварылі пра дзяцей, напярэдадні Раства вы завіталі ў радзільны дом. Гэта быў першы ваш візіт такі? Не, гэта ўжо не першы быў мой візіт. Візітацыя скончылася па дыяцэзе, зараз пайшла візітацыя ў радзільны дом. Яшчэ ў сваю бытнасць святаром мне даводзілася нават хрысціць дзяцей у радзільным доме. Былі моманты небяспекі для жыцця, і таму я ўжо наведаваў. Ну, а тут, дзякуючы ініцыятыве кіраўніцтва, мы мелі такую магчымасць павіншаваць жанчын, якія у гэтым часе, бліжэй да святочнага часу Божага нараджэння, нарадзілі сваіх дзяцей. Таму эта падзея была вельмі такая блізкая, таму што перажываем тут у касцеле, і было вельмі прыемна. Ну і такім чынам была магчымасць падкрэсліць яшчэ раз годнасць людскога жыцця, каштоўнасць таго жыцця чалавека, які прыходзіць у гэты свет, ну бо якраз свята Божага нараджэння наадварот падкрэслівае, што сам Бог, наш створца, ён прымае людскую натуру. Таму гэта была такая магчымасць яшчэ асабіста для мяне, бачачы гэта маленства на руках, дакрануцца да гэтай вялікай таямніцы жыцця яшчэ раз, проста здзівіцца гэтай таямніцы, сапраўды гэта сапраўдны цуд. З'яўленне новага чалавека гэта сапраўдны цуд. Вам жа нават нейкая маці даверыла патрымаць на руках сваё немаўлятка. Як воно гэта? Была стрэсовая сітуацыя, не паказаў відэо. Гэта быў стрэс. Трымаць у руках гэта немаўля, гэта стрэс у пэўным сэнсе. Страшно, бо не ведаеш. А пра што вы думалі ў гэтыя хвіліны? Вось трымалі немаўля?
і якія былі думкі? Успрымалася гэта сапраўды як штосьці незвычайнае. Я мімавольна дзівіўся таму, што зараз я трымаю ў руках. Бо гэта выдавалася б той самы чалавек, але вось такі маленькі, які толькі распачаў свой жыццёвы шлях тут у гэтым свеце, і зараз ужо вось гэты цуд новага жыцця трымае. А колькі будзе ў яго ўспамінаў, калі потым праз нейкі час будуць фотаздымкі? Ну, напэўна, будзе ведаць, што яго на самым пачатку патрымаў у руках іерарх касцёла. А як вы з гэтай матулі сустракалі вас? Ну, гэта ж напярэдадні Новага года. Ну, зразумела, калі там вандруюць Дзед Мароз, Снегурка, там нейкі клоуны там заболены. А тут вось раз і прыехаў сам ксёндз біскуп. Як сустракалі? Не ведаю, трэба было папытацца, але пагледзячы па іх рэакцыі, гэта было прыемна. Заўсёды, калі чалавека віншуюць, тым больш такой важнай падзеі, я думаю, што гэта прыемная такая хвіліна ў жыцці. Ну і калі яшчэ казаць пра 2018, то давайте узгадаем Буцлаў, так і ЮНЕСКА. У гэтым годзе Буцлаўскі фэст. Ну, можам пра яго казаць смела і з пункту гледжання нашай Віцебшчыны, бо гэта тое месца вельмі блізкае для кожнага верніка ўсёй нашай краіны. Это нацыянальны санктуарый. І, напэўна, канешне, адзначэнне на такім высокім узроўні, вось таго, што там адбываецца, яно ў пэўным сэнсе робіць, ну, можа так не зусім карэктна сказаць, рэкламу. Хоць я думаю, што это важна таксама адзначыць і на такім узроўні вось тое, што там адбываецца. А хоць для нас, канешне ж, перадусім для людзей веруючых, і то незалежна ад канфесій, не толькі для каталікоў, таксама шмат праваслаўных хрысціян, якія прыходзяць на гэты фэст, гэта перадусім магчымасць сустрэцца з той вялікай таямніцай Божай ласкі. Заступніцтва Багародзіцы, якая з 16 стагоддзя вось на гэтым месцы прымае малітвы вернікаў, адорвае іх сваім заступніцтвам, цудамі, якія здзяйсняліся і здзяйсняюцца пры яе алтары вось там у гэтым месцы. Таму заўважыць гэтую падзею, я думаю, это таксама прызнанне заслугі ў пэўным сэнсе вось тых людзей вернікаў, якія шмат год пешшу здалёк, так як гэта адбываецца, і сёння прыходзіць туды, каб вось такім чынам праславіць Бога, каб ушанаваць таксама і Багародзіцу. Ну, трэба патлумачыць, мы не сказалі, не ўсе, можа, нашы тэлегледачы ведаюць пра Буцлаў, што Буцлаў патрапіў у спіс, вось як гэта правільна гучыць, нематэрыяльных каштоўнасцей ЮНЕСКА, так? Вось як? Прэзентатыўнага... Я вось зараз пытаюся знайсці, як гэта правільна ўсё называецца. І каштоўнасці, нематэрыяльнай каштоўнасці з краіны. Што гэта вельмі сур'ёзна ва ўсякім сэнсе. Так, калі на такім узроўні адзначана гэта падзея. Што-небудзь яшчэ ёсць у планах прапанаваць на нематэрыяльнай каштоўнасці з нашай віцебскай дыяцэзіі? Ну, у гэтай хвіліне, чаму не? Можа, дажывем да хвіліны, калі наш санктуары ў Браславе таксама можа атрымаць гэтую адзнаку. Напэўна, бо гэта таксама санктуары гэтай святыні, якая у сэрцы шматлікіх людзей мае сваё асаблівае месца. І туды штогод таксама прыходзіць шмат вернікаў, адбываюцца пілігрымкі. На працягу года людзі прыязджаюць туды, каб пакланіцца, папрасіць ласку ў розных справах, пра заступніцтва Багародзіцы. Чаму і не? Магчыма, гэта з часам можа стаць вось такой нагодай, каб адзначыць і гэтае месца, гэтую святыню, гэтую падзею, якая там адбываецца на такім высокім узроўні. Ну і ў гэтым годзе зноў-такі вы сустрэліся, ўжо чарговая сустрэча з папам рымскім. Так, гэта была значная таксама падзея. Гэта якая ўжо у вас сустрэча? Мы, здаецца, кожны раз як мы сустракаемся і атрымліваецца, што сустрэча. Ну, увогуле, калі лічыць гэта спатканне з святым айцом, то гэта яшчэ распачалося з часоў семінарыйных, калі адбывалася сустрэча таксама па-за межамі нашай краіны, яшчэ з папай Яном Павлом II, святым папай Яном Павлом II.
не давялося сустрэцца з Бенедыктам XVI. Вось, ну, а з папай Францішкам то сапраўды гэта ўжо чарговая моя сустрэча. Вось, ну і, канешне ж, гэта была значная падзея для вернікаў нашай краіны, асаблівым чынам тут для і Віцебшчыны, нашых заходніх святых тэрыторый, бо гэта было па суседству. Недалёка зусім, так. Цалкам толькі вось пераехаць за мяжу. Ну і, канешне ж, усе ехалі туды з той інтэнцыяй, жаданнем, з малітвамі, каб калісьці гэтае спатканне магло адбыцца таксама і на нашай тэрыторыі, у нашай краіне, у нашых дыяцэзях. А былі такія прапановы ад вас? Напэўна, это заўсёды гучала нават з вуснаў і таксама верніку, так, канешне, касцёл заўсёды запрашае папу. Ну, не толькі касцёл, нават нашае кіраўніцтва дзяржавы кіруе гэтае запрашэнне да святога Айца, каб наведаць нашу краіну. Ну, гэта першы раз, да, так блізка было вось? Папа Францішак, так, сапраўды ён упершыню быў так блізка вось на нашай краіны, але ўвогуле пантыфікі яны ўжо былі так блізка. Ну, перадусім, Вільня гэта такое месца, дзе зноў ж гэта санктуарый Маці Божай, які прываблівае шмат людзей. Ну і гістарычна это вельмі значнае месца для верніку, не толькі каталіцкае, зрэшты, веравызнання, бо там, дзе ёсць ушанаванне Багародзіцы, тут мы разам з нашымі братамі праваслаўнымі заўсёды ідзем побач, каб ушанаваць гэтыя месцы. Ну і Астрабрамская Маці Божая, якую шануюць і каталіцкія вернікі, і праваслаўныя. Так, і у нашых гэтых санктуарыях тут на Беларусі, як я ўжо казаў, і ў Буцлаве, у нас у Браславе, Бялынічах, у іншых месцах, у іншых дыяцэзіях заўсёды шмат у Тракелях на Гродзеншчыне. Гэтыя урачыстасці ў гонар Маці Божай яны перажываюцца супольна вернікамі розных канфесій. А можаце нам адкрыць такі сакрэт? Гэта ж збіраліся усе вось ксяндзы біскупы, так? Як адбываецца гэта сустрэча вось з папам рымскім? Ён, ну не то, што наганяе і раздае, ёсць такое, што ён можа там паругацца на вас? Ну, дрэнна ці гэта як размова просто такая шчырая паміж і нейкія планы, на кожную дыяцэзію нейкія прапановы? Ну, тое, што датычыцца непасрэдна ўжо дзейнасці душпастырства, то для гэта існуюць асобныя сустрэчы, адмысловыя сустрэчы, і адной з такіх сустрэчаў была вось недавно візіт да папы у апостольскую сталіцу біскупаў канферэнцыі каталіцкіх біскупаў Беларусі. А такія візіты папы ў краіны, у пасобныя краіны, гэта, конечно ж, сустрэча бацькі са сваімі дзецьмі. Ось, і таму гэта перадусім нагода. А там можа быць усё. Так, калі ёсць на тое патрэба, то, напэўна, святы Айцец, ён тут не абмежаваны, ён можа, канешне, выкарыстаць гэтую магчымасць, каб звярнуць увагу на тую ці іншую рэч. Але перадусім гэта сустрэча з кімсьці вельмі блізкім, родным чалавекам. Ну што, справаздача, я думаю, у нас адбылася такая за 2018 і ўжо планы на 2019, на наступны год. А ксёндз біскуп, зараз ляжыць новы запавет, які мы ўжо прэзентавалі ў нашай студыі, так? І вось там шмат такіх рознакаляровых закладачак. Гэта вы для сябе нешта пазначаеце, такія моманты? Ці для эфіра нешта падрыхтаваць? Ці гэта для нас? Не, гэта тое, што якраз між іншым такім чынам зазначаю у тэксце Святога Пісання моманты, якія пазней выкарыстоўваюцца, альбо, напрыклад, на наказанні, на дзесьці на нейкіх катэхезах, на сустрэчах. Это просто такі спосаб, каб хутчэй можна было. Так, бо калі рыхтуешся да даказання, то, напэўна, выкарыстоўваюцца ўсе тыя тэксты Святога Пісання, каб лягчэй можна было знайсці яго ў патрэбную хвіліну. Так, ну, прыкладна, можаце прыгадаць, колькі разоў вы гэтае святое пісанне ўжо чыталі? Ці ўжо амаль што на памяць усё? Не, на памяць, канешне, да гэтага трэба імкнуцца, канешне, але гэтым не магу пахваліцца, што ведаю яго на памяць, але вось хутка знайсці нейкі фрагмент, гэта той навык, які вельмі прыдатны. Вось. І, канешне ж, святое пісанне, кніга якой карыстаешся рэгулярна. Ну, не кажучы ўжо аб тым, што
як святарскі абавязак не толькі біскупа, кожнага святара, гэта малітва словамі Святога Пісання, так званым брывіярыем, дзе сабраныя перадусім псалмы са Старога Запавету, традыцыйная малітва касцёла, якая перайшла да нас яшчэ з часоў Старога Запавету. Псалмы, якія паводле традыцыі былі напісаныя яшчэ каралём Давідам. Яны па сённяшні дзень з'яўляюцца такой натхнёнай малітвай касцёла, і кожны святар, тым і біскуп мае абавязак гэтымі словамі штодня маліцца. А адкажыце, калі ласка, вось у гэтым пісанні можна знайсці адказы на любыя пытанні, на любую жыццёвую сітуацыю? Ці гэта было так даўно, што мір, свет змяніўся, і можа быць што-небудзь да не прадугледжана? Вось гэта сапраўды дзіўная рэч, можам назваць гэта таксама цудам. Ну, для нас гэта звычайная практыка. Тое, аб чым кажа і само Святое Пісанне, што яно заўсёды, Божае Слово, жывое і дзейснае. І, ну, прынамсі, у мяне не было такога, каб нейкі адказ, які сапраўды такое пытанне, якое цябе вельмі хвалюе, каб не знайшлося адказу на гэтае пытанне ў Святым Пісанні. Сапраўды гэта дзейнічае, і раджу проста паспрабаваць, бо вера гэта досвед, гэта вопыт. Таму калі, канешне, чалавек мае давер, калі мае веру ў тое, што гэтае слово яно сапраўды мне можа дапамагчы, бо гэта вельмі, думаю, лічу, што гэта неабходная рэч, так як Христос заўсёды, калі чыніў нейкія цуды, вымагаў веры ў гэтага чалавека. Ці верыш, што я магу табе гэта зрабіць, няхай табе станецца паводле тваёй веры. І Божае Слово, з іншага боку, это тое, што дапамагае нам веру умацоўваць. Вось, ксёндз біскуп, я прапаную паглядзець разам з намі афішу, а потым мы ўжо больш дасканала вернемся да тэмы слова непасрэдна. Добра? Зараз афіша. Арт-центр Марка Шагала представляет выставку «Да будет свет» – фарфор Галины Дулькиной. Галина Дулькина – молодой скульптор-фарфорист, однако ее работы уже давно находятся в собраниях многих известных коллекционеров. Стилистика работ автора отсылает зрителя к произведениям супрематистов. Сформировав свой оригинальный стиль современного фарфора, а также развивая традиции русского и европейского авангарда, скульптор создает произведения, балансирующие на грани фигуративной пластики и беспредметности. Выставка открыта с 10:00. Белорусский театр «Лялька» приглашает на спектакль «Сказки новогодней ночи». Не каждому повезет стать героем спектакля. Лисицу, например, взять в сказочную историю не захотели, но она найдет возможность туда попасть. До таких дел наделает, что Деду Морозу и Снегурочке придется позвать в сказку всех зрителей, ведь без их помощи праздника не получится. Начало спектакля в 17:00. Национальный академический драматический театр имени Якуба Колоса представляет этюды памяти в спектакле «Шагал». Честь мирового искусства, сын Витебской земли, мастер с душой ребенка. Так о Шагале говорят сегодня. А о том, какой была юность художника, его первая любовь, трагедия еврейской семьи, расскажут колосовцы в этюдах памяти. Начало в 19:00. Вось такія цудоўныя мерапрыемствы святочныя адбываюцца ў нашым горадзе, а мы вяртаемся да нашай размовы. І да слова мы вернемся абавязкова, пакуль афіша ішла, у нас такое, з вамі абмеркаванне завязалася. Раство прыйшло, так, 25-го. А што адбываецца далей? Адбываюцца нейкія святкаванні? Ці зараз ужо цішыня і ў такім працоўным, скажем, рэжыме, імша, раніцы, вечары, ці ўсё ж такі свята яшчэ ідзе далей? Паводле традыцыі хрысціянскай, не толькі хрысціянскай, з традыцыі юдаізму таксама, кожная большая значная падзея, яна, па-першае, мела сваю падрыхтоўку. Пэўны час, так як мы гэта маем і ў выпадку свята Божага нараджэння, свята Вялікадня, калі вось гэты перыяд некалькі нават тыдняў,
ён з'яўляецца перыядам падрыхтоўкі да гэтага свята. І само святкаванне, яно таксама працягваецца некалькі дзён, так званая актава. Таму сёння это першы дзень гэтай актавы, таму фактычна мы сёння знаходзімся ў стане яшчэ святкавання гэтай падзеі, так будзе вось на працягу 8 дзён. А калі будзе другі дзень, усё як было бы, напрыклад, 25-го, так? Кожны дзень як... Так, тое, што датычыцца, вядома, што ёсць свае літургічныя тэксты на кожны дзень, але фактычна вось асноўныя гэта элементы, моманты, звязаныя з літургіяй, яны адпавядаюць урачыстасці 25 снежня, дня, ўжо самого дня святкавання Божага нараджэння. Ну і зараз все ж таки вернемся да слова, так, да яго моцы, такой сілы. А вось, ксёндз біскуп, скажыце, калі ласка, як правільна чытаць Біблію? Я да чаго адразу просто патлумачу, бачыў такое пытанне ў сеціве, дзяўчына напісала, у якім перакладзе лепей пачытаць Біблію? Ніколі не чытала, вось хачу пачытаць. Бок, ну, у чалавека такое ўгадвалася стаўленне, жаданне, гэта як твор проста мастацкай літаратуры. Зараз знайду пераклад і праглыну адразу гэтую кнігу. Вось, з чаго трэба пачынаць? Ну, скажем, каб не адвярнула, так, ну. Конечно, заўсёды існуе той першы момант нашага знаёмства са Святым Пісаннем. І тут сапраўды першая, так скажем, прачытка, яна можа выглядаць як на чытанне літаратуры. Ну, тут таксама трэба прадугледжваюць пэўныя нюансы, якія звязаны са Святым Пісаннем. Ну, канешне ж, на сёння мы маем тую магчымасць знайсці гэтыя пераклады на сваёй роднай мове. І маем таксама беларускі пераклад ужо Святога Пісання новага запавету. Ну і тут, калі ўжо так больш канкрэтна пра гэта казаць, то вось это першае спатканне, то раю бы рабіць з Евангеліем паводле Святога Лукі. Это аўтар, ён паслядоўна... Чаму Лукі менавіта? Тлумачу, таму што ён паслядоўна, храналагічна апісаў жыццё Езуса Хрыста, пачынаючы ад сцэны звеставання, праз яго нараджэнне, пазней публічную дзейнасць, яго навучанне, цуды, пазней крыжовую смерць і ўваскрасенне. Ёсць гэты момант захаваны храналагічна і лягчэй успрымаць, больш бачыць у такім кантэксце ўсё жыццё Езуса Хрыста. І працягам гэтага Евангелля, зноў жа аўтарства таго самага Святога Лукі, ідуць дзеянні святых апосталаў. Гэта тое, што адбывалася ўжо пасля ў небаўшэсці Езуса Хрыста, жыццё першапачатковага касцёла, яго дзейнасць, цяжкасці, складанасці, якія перажываў, пераслед, з якім сустракаўся. І такім чынам можам ужо мець такое пэўнае ўяўленне аб тым, што ж адбывалася тады за часоў Езуса Хрыста, як выглядаў, як дзейнічаў той першая супольнасць хрысціянаў. А як вось, ну, Євангелія, треба таксама можна адразу Євангеліє, ці лепей все ж таки, каб гэтая кніга заўжды была на стале, як і называецца, настольная кніга Біблія, і яна ж дагэтуль самая кніга, якую людзі набываюць, і па продажах яна лідар усіх часоў, па сутнасці. Ці гэта трэба вытрымкі нейкі, пачытаў старонку і досыць, каб гэта пераварыць, усвядоміць і нейкія пытанні сабе задаць яшчэ? Тое, што датычыцца, можа, яшчэ такі важны момант, датычыцца перакладу Святога Пісання, вось тое, што пайшло, скажам так, з часоў пратэстантызму, калі ўжо ўваходзіла карыстанне нацыянальнымі мовамі у перакладах Святога Пісання, трэба памятаць, што натхнёным лічыцца той тэкст, на якім яно было напісана, Святое Пісанне. Таму, канешне ж, ідэальны варыянт – это чытаць Біблію на арыгінальных мовах, габрэйскай або грэцкай мовах. Для нас, больш зразумела, даступная наша мова родная, але тым не менш гэты пераклад Святога Пісання мае быць зацверджаны касцёлам. Іерархіі касцёла, каб гэтае Святое Пісанне мела так званы імпрыматур, дазвол. Менавіта на гэты пераклад, бо это вельмі важна, каб захаваць найбліжэй да арыгінальнага тэксту значэнне гэтага перакладу.
Ну і, канешне ж, тое, аб чым мы ўжо ўзгадалі, чытанне, як я казаў, з Евангелія Святого Лукі, гэта такі момант, які знаёміць чалавека агульна, скажам так, жыццём, з дзейнасцю Езуса Хрыста. Як вельмі добры Сяржук заўважыў, што іншыя тэксты, ці то Евангеліі ў выданні святых Марка, Мацвея, Яна, пазней апостальскія пасланні Петра, Паўла, Яна, гэта тыя тэксты, якія мы можам і павінны чытаць фактычна на штодзень. Нават кажу, звычайным чынам адчыніўшы Святое Пісанне на любой старонцы. На любой старонцы. Святы Ігнат Лайола нават раіў такім чынам, між іншым, адзін з такіх спосабаў чытання, не спешаючыся чытаць тэкст да таго моманту, да таго слова, якое цябе не закране. Можна вяртацца зноў да гэтага тэксту, каб увайсці ў яго глыбей, уявіць сабе тую сітуацыю, пра якую чытаеш, каб гэтае слова сапраўды яно краналася тэкстам, не было проста, як узгадаў, прачыткай нейкай мастацкай літаратуры. Але трэба ж быць у нейкім адпаведным узросце, каб зразумець нешта асноўнае, потым перачытаць і зноў нешта зразумець, таму што гэта ж усё ж такі напісана такой несучаснай мовай, а вось, напрыклад, сённяшняя моладзь нават амаль і паловы не разумее таго, што, ну, прабачце, можа быць напісана ў Бібліі. Ваня, ты сталееш? Пытанне ад моладзі задае нехта з нашых гледачаў. У пасланні святого Петра ёсць такія словы, што ніводнае з прароцтваў святога Пісання нельга тлумачыць самастойна. Кажучы, Святое Пісанне, калі яно паўставала, яно добрая навіна, Евангелія, добрая вестка, яна перадавалася з вусну ў вусны. Тымі, хто атрымаў гэтую добрую вестку і меў за заданне яе распаўсюдзіць, вядома, былі апосталы. І таму, калі пэўных момантаў не разумеем, то звяртаемся да касцёла. Ёсць шмат таксама, між іншым, тлумачэнняў, ёсць выданні Святого Пісання, якія ўжо ўключаюць пэўнае тлумачэнне гэтых тэкстаў, але большасць з іх, таму ж Евангелія, вось менавіта мова, якой яны былі пісаны, яна вельмі простая гэтая мова. Таму шмат з гэтых рэчаў мы сапраўды можам зразумець. Гэта зараз мы кажам пра, перадусім, новы запавет. Бо калі браць пад увагу запавет стары, гэта кніга больш складаная. Нават у пэўным моманце гісторыі касцёла існавала забарона на чытанне гэтых тэкстаў, Старога запавета? Так, без разумення, пэўнай падрыхтоўкі, без тлумачэння, ну, сапраўды чалавек мог, ну, пэўных, проста не зразумеўшы пэўныя рэчы, ну, трываць нават у нейкай ерасі дайсці да пэўных момантаў. Сапраўды, стары запавет, ну, побач з тым, што гэта вельмі старадаўняя кніга, ну, крыю сабе вялікую глыбіню праўду, якая распавядае нам пра Бога, пра яго дзейнасць у гісторыі чалавека. Вось, між іншым, ёсць кнігі, якія проста распавядаюць, напрыклад, пра культ, які Бог устанавіў для свайго абранага народа. Ну і калі б каго гэта зацікавіла, то тое, што можа нас яшчэ утрымаць пры чытанні, бо шмат ведаю людзей, якія распачынаюць чытаць новы стары запавет, вось хутка гэта кідалі, бо, ну, гэта было цяжка проста ўспрыняць. Вось першых 5 кнігаў, так званая Тора, гэта кніга быцця, кніга выйсця, кніга Левіт альбо святарскага, кніга чыслаў, і паўторнага права, гэта кнігі, якія вось якраз можам і нават трэба, бо шмат чаго яны растлумачаць нам у новым запавеце. Зрэшты, Езус у сваім навучанні вельмі часта адклікаўся да гэтых кнігаў, тлумачачы аб тым, што было, скажам так, на пачатку існавання гэтага свету, і што аб чым апісвае, аб чым распавядаюць нам гэтай першыя кнігі старога запавету. Ну і калі звяртацца ўсё ж такі да слова, Біблія — гэта галоўная кніга, так, а малітва — гэта таксама вельмі моцнае такое, так, славеснае ўздзеянне мае. Вось вы казалі нам, што ёсць 4 віды малітваў. Давайте распавядзем, якія яны. Ну, скажем, гэта ўжо больш такі тэхнічны момант, які звычайнаму чалавеку можам пра гэта
не памятаць на штодзень, да? Бо малітва перадусім гэта адкрытае сэрца на Божую праўду. Вось, калі кажам пра святое пісанне, чытанне святого пісання гэта ўжо малітва. Бо чым ёсць малітва? Гэта дыялог, размова, да? Так як зараз, калі адзін бок слухае, другі прамаўляе. Для малітвы вельмі важны дыялог, змена роляў. Да? Пасля таго, як мы, скажем так, штосьці кажам да Бога, мы заўсёды павінны слухаць. І вось чытанне святога пісання гэта той момант, калі мы слухаем тое, што нам кажа Бог. Вось, ну, а калі казаць пра гэтыя віды малітваў, то ну, сапраўды ёсць такіх 4 асноўныя. Да? Это перадусім, можа, найчасцей від, якім карыстаемся, гэта просьба. Потому што мы найчасцей звяртаемся ў тых ці іншых справах, інтэнцыях, нашых клопатах. Вось мы просім Бога. Атрымаўшы, вядома, што наступным відам гэтай малітвы ёсць падзяка за тую ці іншую ласку, добрадзейнасць, якую мы адчуваем. А нават за, скажем, людзі, якія больш глыбока трываюць у веры, здольныя дзякаваць нават за цяжкасці, якія Бог дапускае ў жыцці, разумеючы, што за імі стаіць пэўнае ачышчэнне, пэўная інтэнцыя, якая дапамагае нам узрастаць у жыцці духоўным. Наступным відам ёсць малітва перапрашэння. Таксама сапраўды чытаючы святое пісанне, у малітве набліжаючыся да Езуса Хрыста, які ёсць святлом, мы ўсё больш заўважаем сваю недасканаласць, свае слабасці, свае грахі. Ну і, канешне ж, разумеючы, што мы недасканалыя перад Богом, просім у яго за гэта прабачэнне. Пакаянне – гэта вельмі важная рэч, якая дапамагае нам наблізіцца, зразумець, прыняць ту Божую праўду. Ось, Езус на гэта неаднойчы звяртае ўвагу ў сваім навучанні. Ну і ўрэшце рэшт, важнай вельмі часткай альбо відам нашай малітвы гэта праслаўленне Бога. Фактычна гэта не толькі, можа і не заўсёды можа столькі нават малітва, гэта нашае пакліканне, гэта нашае заданне ў гэтым свеце. Як твор, так як кожны твор кожнага мастака, нейкі аўтар, ён праслаўляе гэтага аўтара. Да, і мы нават не ведаючы, не бачачы зараз пры той ці іншай карціне, скульптуры, не ведаю, будынку, гледзячы на гэты твор, мы ўзносім нават падсвядома хвалу таму, хто гэта ўчыніў. І, між іншым, словы святога пісання, дзе якраз гэтая думка падкрэсліваецца, што людзям, якія павінны бачыць нашыя добрыя ўчынкі, наше годнае жыццё, яны павінны праслаўляць Бога. Ось, таму это наш абавязак, наше заданне. Ось, ну, а фактычна малітва, як я ўжо згадаў, гэта адкрыццё сэрца перад Богом. Не заўсёды падчас малітвы нават могуць быць прысутныя словы. У Яна Марыя Віяннея знаходзім такі ўспамін, што ён калісьці адзін са святых святароў у каталіцкім касцеле, быў пробушчым на невялічкай вёсачцы, і калісьці ён заўважыў, што штодня у касцёл, ідучы на працу на поле альбо вяртаючыся з поля, у святыню заходзіў селянін. І калісьці ён яго затрымаў, кажа: слухай, што ты так часта робіш тут у гэтым касцеле? І ён яму кажа: нічога, я проста гляджу на Езуса, а Езус глядзіць на мяне. І гэтага дастаткова. І гэта, напэўна, найбольш глыбокая малітва, бо, ну, сапраўды, калі кажам пра размову, да, і размова паміж двумя людзьмі, якія любяць адзін аднаго, тут не заўсёды патрэбныя словы. Патрэбна свядомасць прысутнасці. Вось першы крок да добрай малітвы – гэта усвядоміць сабе прысутнасць Бога і тваю прысутнасць перад Богом. Першы крок вельмі важны. Астатняе – гэта ўжо, між іншым, дзеянне Духа Святога. І вось святое пісанне нам падпавядае, што нават тады, калі мы не ўмеем маліцца так, як трэба, не ведаем, аб чым прасіць, сам Дух Святы заступаецца за нас у просьбах, якіх не можам выразіць словамі. А як вы ставіцеся да таго, што звычайны чалавек, вось мы казалі пра тое, што просьбы, пачынаецца звычайна просьбы, а на падзякі мы часта забываемся ўвогуле ў жыцці, не толькі ў малітвах, напэўна. І таму, калі кажам пра малітву, вось гэта дзве рэчы, іх трэба было б змяніць месцамі. І распачынаць малітву перадусім ад падзякі. Глядзіце, таму што пачынаецца новы дзень, так?
ну, трэба было б, як рабіць? Напэўна, падзякаваць за новы дзень, так, што ён распачаўся. А ў нас, як пачынаецца, так? Ага. А каб сёння ў мяне там, да? Гэта не кепска прасіць, калі тым больш возьмем пад увагу, што для Бога, калі кажам пра хрысціянства, мы ўсе з'яўляемся дзецьмі. Было б вельмі кепска, калі б дзеці не звярталіся да сваіх бацькоў, нічога ў іх не прасілі б. Хоць, зноў жа, вось гэта вельмі геніяльнае параўнанне. Бацькі заўсёды ведаюць, у чым дзеці маюць патрэбу. А тым больш вяртаючыся да гэтых немаўлят і гэта тая якасць, якая закладзена Богам перадусім у жаночую натуру. Калі гэта немаўляе, што нават не можа размаўляць, да, маці ўжо разумее і ведае, у чым яна мае патрэбы, да, што яму дакучае, што баліць і гэтак далей. Таму Бог, ён сапраўды ведае нашыя патрэбы, але прагне, каб мы прасілі. Вось. Але перадусім вельмі важна усведамляць, што мы ўжо адораныя і вельмі багата адораныя Богам. Пачынаючы ад нашага жыцця, як вельмі добра заўважыў, што з раніцы, прачынаючыся, адкрываючы вочы, усведамляючы, што я існую, гэта ўжо повод да ўдзячнасці Богу. І для радасці. Не гледзячы на надвор'е. Абавязкова. Бачыце, вы патлумачылі вельмі важную рэч, таму што, ну, я, напрыклад, вось у такім стэрэатыпе жыў раней, што малітва гэта, ну, як верш. Ведаеце, вывучыў, расказаў, канешне, з усей іскреннасцю, шчырасцю, дзякуй, Сяржук, з усей шчырасцю, але вось як верш, што гэта ёсць нешта кананічнае. Завучыў гэты канон, і можна гэтым карыстацца на працягу ўсяго жыцця. А яно не так. І калі толькі на гэтым узроўні нейкіх вывучаных малітваў, якіх ёсць сапраўды ёсць вельмі шмат, малітваў таксама натхнёных, ну, трэба сказаць, што сам Христос вучыў малітве. Калісьці вучні запыталіся і папрасілі: Господі, навучы нас маліцца. І адсюль мы маем так усім добра вядомую, думаю, што тут нават, калі хтось не прызнаецца да веры, то ведае пра малітву «Ойче наш». Конечно, это словы, якіх нас навучыў Езус Христос, дарэчы, вельмі глыбокая малітва. Ось, але нашыя суадносіны з Богам, яны не абмяжоўваюцца толькі вось гэтымі напісанымі тэкстамі. Вось тое, аб чым я ўжо згадаў, гэта перадусім сувязь сэрца. Свядомасць таго, што Бог, ён сапраўды патрафіць прамовіць да твайго сэрца і выклікаць, можа, нават тое, што прамаўляе да цябе Бог, да, праз словы Святога Пісання. Гэта вельмі часта выклікае з нашага боку нейкую адветную рэакцыю. Найчасцей вось у выглядзе, так, сапраўды, нейкіх пытанняў, альбо найчасцей удзячнасці. Удзячнасці за падтрымку, за падказку ў нейкай сітуацыі, за атрыманую дапамогу, ось таксама у яго слове. Цікава. Вельмі цікавыя моманты, дзякуй. Ксёндз біскуп, яшчэ калі звяртацца да слова, благаслаўленне. Раней, даўно, так? Ну, адносна ў межах гісторыі даўно, на амаль што кожны крок, на кожную падзею, на нейкае дзеянне абавязкова патрэбна было благаслаўленне. Людзі самі ішлі так да святара, ці нават калі ажаніцца, напрыклад, то трэба і святара так благаслаўленне, і бацькоў благаслаўленне. Зараз ці часта звяртаюцца? Мне здаецца, што яно так адышло і на гэта забыліся на гэты момант. А гэта зноў-такі слова. І слова, так, якое даруе на добры намер. Калі ўвогуле кажам пра слова, то не толькі ў выпадку слова Божага, але ў выпадку кожнага нашага слова, бо гэта тое, што нас чыніць падобнымі да Бога. Ніколі не павінны забываць на тое, што мы створаны на яго вобраз і падабенства, мы падобным чынам дзейнічаем. Слова стала, зноў жа кажучы пра Божае нараджэнне, это Божае слово сталася целом, да, яно пасялілася сярод нас, мы адсюль маем Езуса Христа. Нашае слово, яно таксама нясе ў сабе вельмі вялікую моц. І сапраўды благаслаўленне, жаданне, каб Божая ласка спрыяла, спадарожнічала той ці іншай справе чалавеку, сітуацыі, пра гэта таксама мы павінны памятаць. І таму
вельмі важнае благословенне бацькоў. Напрыклад, штодня, калі дзеці ідуць у школу, да, вяртаюцца са школы, калі ёсць нейкая важная жыццёвая сітуацыя, да, это у нас вельмі часта вельмі шырока практыкуецца ў касцеле, калі, напрыклад, дзеці, ну, ёсць такі момант, упершыню прыступаюць да сакраменту Эўхарыстыі, да, да першай святой камуніі, яны атрымліваюць благословенне бацькоў. Калі плануюць заснаваць сям'ю, да, атрымліваюць гэтае благословенне ад бацькоў, бо праз гэтае благословенне Бог дае сваю ласку. Ну і, канешне ж, ну і я са свайго вопыту магу сцвердзіць, што вельмі часта людзі вельмі часта звяртаюцца па гэтае благословенне. І тады, калі я яшчэ быў святаром, ось і зараз звяртаюцца. І добра, калі не толькі у святара, але самі, каб мы памяталі, што нашае слово мае вялікую моц. Добрую моц, калі гэта словы благословення, пажаданне чаго добрага. Кожны. Вядома, што святарскае благословенне нясе ў сабе яшчэ моц гэтай ласкі, асаблівай ласкі святарства. Але кожны з нас створаны, яшчэ раз паўтору, на вобразе Божае падабенства сваім словам можа альбо штосьці збудаваць, падтрымаць, альбо таксама можа знішчыць. Ось чаму грахом з'яўляецца сквернаслов'е, якое, на жаль, у нас вельмі распаўсюджана. І вось мы на гэта не звяртаем увагі, што мы псуём сабе вельмі часта жыццё, адносіны паміж людзьмі, жыццё іншаму чалавеку, праз тое, што не звяртаем увагі на тое, што кажам. Перадусім праз сквернаслов'е. Ось таму гэтага трэба пазбегаць. Зрэшты, як зноў жа кажа нам Святое Пісанне яшчэ ў старым запавеце, за кожнае непатрэбна сказанае слова чалавек павінен здаць справаздачу перад Богом. Вось, Іван. Асабліва тым, хто гэтым словам карыстаецца прафесійна. Вось. Ну і такое маленечкае пытанне яшчэ, можа, якое вось штодзённае пытанне павінен сабе задаваць чалавек? Ну, конечно ж. Галоўнае, у нас літаральна тут пару хвілін, але вось галоўнае тое, што не забывацца на іх. Каб расці можна было духоўна далей з кожным днём. Ну, вядома, гэтых пытанняў нават у адносінах з Богам, якія вынікаюць з нашай веры, можа быць шмат. Калі чытаем Святое Пісанне, можам да кожнага фрагменту, кожнага абзаца ставіць свае пытанні. Але агульнае, на якое мы перадусім павінны адказаць, гэта пытанне, дзе я ёсць, куды я іду. Ось, у якім што я раблю зараз у гэтым свеце, якое маё пакліканне, да чаго я прызначаны. Інакш кажучы, ну, перадусім, это падставовае пытанне аб сэнсе свайго існавання, сэнсе свайго жыцця. Вось. Такіх два пытання, дзе я, хто я, куды іду. І куды іду. Цуд. Ну, я думаю, хвілінку у нас яшчэ ёсць, Іван, так? Хвіліначка ёсць, таму просім вас, калі мы ўжо казалі пра благаслаўленне, можна павіншаваць так нашых вернікаў і благаславіць, чаму б і не. Дарагія у Христе, браты і сёстры, католікі, праваслаўныя, хрысціяне, людзі добрай волі, з нагоды свята Божага нараджэння, якое перажываем, да якога таксама рыхтуемся, хачу павіншаваць вас з гэтай вялікай падзеі. Хачу пажадаць патрэбных ласкаў, Божага благословенства ў нашым жыцці, поспехаў. І каб мы заўсёды бачылі перад сабой выразна тую мэту, якую вызначыў Бог чалавеку ў жыцці. Каб мы не пакідалі гэтай мэты і упэўнена, з Божай дапамогай і да яе імкнуліся. Няхай радасць з Божага нараджэння спадарожнічае вам, няхай спрыяе ў часе гэтых святаў, ну і, канешне ж, на працягу ўсяго надыходзячага новага 2019 года. Няхай Бог вам усім благаслаўляе. Усяго самага найлепшага. Дзякуй вам вялікі, што знайшлі час. Віншуем вас таксама са святам. Добрага Новага года. І зараз развітаемся з нашымі гледачамі. Зноў музычны падарунак ад хора Гасана Віцебскай парафіі Святой Барбары. Я таксама далучаюся да ўсіх віншаванняў, святочнага вам вечара. І на сёння гэта ўсё. Будзем развітвацца. Заўсёды прыемна бачыць вас у студыі. Зноў запрашаем. Дзякуй вялікі. Гасанна, пакуль. Спев з нябёсаў шлюцца анёлы, прыгажосці неземной, славіць Бога ўсё навкола, в душах радасць і спакой. Gloria, Gloria, excelsis Deo.
excelsis Deo. Народился Збавца свету, вызволение он несе. Вдячный я за ласку эту, заспяваймо щиро все. In excelsis Deo, in excelsis Deo.